Вітаю, шановне господарство. Сьогодні 26 красавіка 2026 года. Сороковины, я бы так сказал, Чернобыльской катастрофы. 4 года тому я записал ролик на эту тему. И там был пассаж, який, для меня был неоднозначный для того, как его дать в эфир. Бо могло так здаться на першы погляд, что гэта канспіралогія, і астатні матэрыял мог бы быть таким чынам як бы подважаны, калі аўтар дапускае нейкія канспіралагічныя рэчы, то ці варта давяраць астатняму матэрыялу. І я пайшоў на гэтую рызыку, бо абсолютно быў упэўнены у тым, што я кажу, ніякая не канспіралогія, а самая страшная праўда. І так пабудавана наша псіхіка чалавечая, што часам мы не можам паверыць у некаторыя страшныя рэчы, бо наша псіхіка ставіць бар'еры. Здаецца, такого не можа быць. Нават самае простае апошнія гады прыклад ворвання расейцаў в Украіну. Так сталося, што мне прыходзілася некаторым людзям, нашим прыхільнікам, даваць прагноз яшчэ до 22 года, што будзе ўварванне, што дастаткова шмат звестак і гэта адбудзецца. І я памятаю, уже пасля таго, як гэта адбылося, адзін чалавек падышоў да мяне і сказаў: ведаешь, калі ты мне про все это рассказывал, я подумал, ты какой-то чудак рускамоўны. Напэўна, не хотел уживать больше моцныя выразы. Чаму так доўга я раблю гэты уступ? Я тады ў тым ролику сказал наступнае, что анализ показывает, что катастрофа на Чернобыльской атомной станции не адбылася ў выніку шэрагу памылак, а гэта были сведомыя дзеянні, и станция была ўзарвана сведома. Недавно, литерально, может быть, 2 тыдні тому на ютубе з'явіўся ролик, где российский физик-ядерщик Игорь Острецов рассказывая тое самое. И он кажет, что была комиссия, створана после катастрофы на Чернобыльской АЭС, и он уваходил в эту комиссию, и однозначно пришли до высновы, что Чернобыльскую станцию подорвали сведомо. У своем ролику 4 года тому я приводил такі прыклад, что падчас дэбатаў расійскай дзяржаўнай думе один из депутатов з месца таксама выказаў гэтыя словы. Яго тады асадзілі, зашышыкалі, маўляў, маўчы. Я паспрабаваў знайсці гэты запіс, на жаль, не знайшоў іншы запіс 12 года. Таксама расійскі фізік-ядершчык Ігор Никитчук, сябра камуністычнай партыі Расіі. На сённяшні дзень гэта ўжо чалавек не жыве, але запіс такі, што этот чалавек кажа, так, станцыя была падарвана. Ён таксама спецыяліст у этой галіне. И як и Острецов, это Никитчук подводит одно, что диверсия была створена, зробленая по загаду Заходу, по загаду Злучених Штатів Америки. И метой было развалить Советский Союз, и таким чином досягнуть неких своих мет. Хотя там есть оговорки, сутнасць у чым. Давайте, может быть, спачатку паглядзім гэтыя ролики адзін за адным, а потым я дам свой каментар і
викажу своє меркаванне, чому я так упевнена кажу про то, что станция была узорвана сведомо. Что же случилось в тот роковой день, 26 апреля 1986 года? Была ли это авария, вызванная конструктивными недостатками реактора? Сказалось ли непрофессионализм или халатность персонала? Или это произошло по чьей-то злой воле? Я, как человек, проработавший в атомной отрасли почти 30 лет, как и многие мои коллеги, усматриваю в этом злую волю и склонен считать случившиеся диверсией по нескольким веским обстоятельствам. Я не могу себе представить, чтобы в советское время в Министерстве среднего машиностроения СССР, как тогда именовалось атомное ведомство, кто-то мог разрешить любые эксперименты на работающем ядерном объекте без самых серьезных согласований. Этого просто не могло быть. Произошедшее хорошо укладывается в логику событий того времени по дискредитации советской власти и КПСС, когда искусственно формировалось недовольство населения через дефицит самого необходимого, даже водки, когда в одночасье с прилавков исчезали продукты и вводились талоны. И это при работающих в промышленности и сельском хозяйстве. Коллеги, прошу потише. Вот тогда-то и появились те самые зеленые, пахнущие колбасой электрички, о чем здесь недавно, уничижительно отзываясь о советском времени, говорил будущий президент Владимир Путин. Мы помним, как утопили вместе с пассажирами теплоход «Адмирал Нахимов», как по невыясненным причинам в 1987 году на железнодорожном переезде в Арзамасе взорвался вагон со взрывчаткой, который направлялся из города Дзержинска в Арзамас-16 и многое другое. Чернобыль должен был нанести серьезный урон престижу власти и КПСС. И он это сделал, что в совокупности с другими обстоятельствами, с предательством Горбачева и его окружения, с непомерными болезненными амбициями Ельцина, других местных партийных бонз и привело к развалу великой страны. Разве могли постоять за ценой определенные силы, чтобы достичь этой цели? Но, пожалуй, самое главное, что вызывает обоснованные подозрения, это сама организация эксперимента. Задание на его проведение почему-то не было согласовано ни с генеральным проектировщиком, ни с главным конструктором, ни с научным руководителем. И даже служба радиационной безопасности атомной станции оказалась в неведении. Это вопиющее нарушение правил радиационной безопасности. Почему это обстоятельство оказалось, по сути, вне поля зрения надзорных органов, включая КГБ, тоже большая загадка. Как следует из программы эксперимента, как бы для его чистоты были отключены все системы автоматической защиты реактора, в том числе по превышению, по скорости нарастания, по автоматическому регулированию мощности реактора и так далее. Неприятности начались тогда, когда попытались поднять мощность заглушенного реактора путем чрезмерно недопустимого извлечения стержней, регулирующих мощность реактора, что спровоцировало самопроизвольную цепную реакцию с мгновенным выделением огромной энергии при отключенных системах автоматической защиты. Это и привело к разрушению реактора. А вот США по факту тогда является нашим союзником, потому что они зависят от нас, от наших ископаемых. Я правильно понимаю? Самое страшное для Штатов до последнего времени — это была гибель России. Первое, что было сделано после развала Союза в результате взрыва Чернобыля. Чернобыль был взорван по их приказу. Я был в комиссии, и мы просто сделали такой вывод, что Чернобыль был взорван специально. Наше заключение положили под сукно. Калі адкінуць прапагандысцкую мішуру, паглядзець у сутнасць сказанага, вынікае адно. Людзі абсалютна ўпэўнена кажуць пра тое, што станцыя была падарвана. Нехта можа запярэчыць, беленькі дайшоў да чаго, што на камуніста спасылаецца. Справа ў тым, што у пачатку 90-х гадоў, калі я быў дэпутатам Верховнага Савета Рэспублікі Беларусь,
Даводзілася час ад часу кантактаваць з людзьмі, спецыялістамі у галіне атамнай энергетыкі у Беларусі. В прыватнасці, у нас у Верховном Совете быў спецыяліст акадэмік Канапля, ён быў нашым прыхільнікам Беларускага народнага фронту. Былі іншыя, яны некаторыя, прынамсі, яшчэ, дзякаваць Богу, жывуць. І вот гэтыя людзі, калі гаворка заходзіла пра прычыны катастрофы на Чарнобыльскай станцыі, прыблізна, як адзін, казалі паўнамёкамі, паўпраўдай. Сэнс быў такі, што, па-першае, такога не павінна было адбыцца. Па-другое, каб было столькі парушэнняў, гэта павінна быць воля людзей. І заўжды нешта не дагаворвалі. Калі так аналізаваць, тады ўжо вымалёўвалася адчуванне, у якое, зрабіць выснову, якую я тады для сябе рабіў, у якую, напэўна, і я не мог до конца паверыць. На фоне той праблемы, якая тады была вельмі вострая і гучала, в адрозненне, скажем, ад сённяшняга дня, што такое можа быць зроблена сведома. І самае галоўнае, навошта? Калі это зрабілі, як кажуць расійскія спецыялісты-ядершчыкі, на іх думку, па загаду Амерыкі, то узнікае пытанне, навошта гэта амерыц? Разваліць свайго суперніка? Так Савецкі Саюз тады і так ужо даходзіў эканамічна да свайго канца. Навошта яшчэ было рабіць такія рэчы? Па-другое, як это магло быць тэхнічна? Па-трэцяе, а што ж савецкія спецслужбы, КДБ, не расказалі праўду пра тое, што адбылося? КДБ не расказала, таму што яно было асноўным выканаўцам гэтай дыверсіі. І то, што гаворыць Нікітчук, што адключылі сістэму бяспекі, беспрэцэдэнтныя рэчы, гэтага факта ўжо дастаткова было, каб зразумець, што адбыліся сведамыя дзеянні на гэтай станцыі, якія прывялі да такой трагедыі. І ўсё ж такі ўзнікае пытанне, так хто гэта зрабіў? Калі адкінуць, зноў-такі кажу, всю эту мішуру ідэалагічную, камуністычную, нават яны не адмаўляюць, што зрабілі гэта савецкія спецыялісты на этой станцыі. Іншае, што па іх версіі па загаду нечым. Загады не было знойдзена, нікога не пасадзілі. За такое злачынство это вельмі было б суровае пакаранне. Зарабілі спецслужбы Савецкага Саюза. А цяпер я раскажу, чаму я быў так упэўнены цяпер. І гэта звязанае з маім асабістым досведам. А менавіта яшчэ 1983 год. У 1982 годзе я закончыў інстытут і быў накіраваны на працу ў Магілёўскую вобласць, кантрольна-рэвізійнае ўпраўленне Мінфіна. І праз год, толькі год адпрацаваўшы, раптам мяне накіроўваюць на курсы павышэння кваліфікацыі, якія мусілі адбыцца ў маім інстытуце, ў Наргасе. Не толькі мяне, яшчэ шэраг нашых работнікаў. І мы прыязджаем, у першы дзень нас збіраюць у самай вялікай інстытуцкай аўдыторыі. Это 225 чалавек, я памятаю, это
умяшчальнасць гэтага памяшкання была. І замест лекцый по нашай спецыяльнасці выходзяць два чалавекі не з нашага інстытута, бо выкладчыкаў мы візуальна практычна ведалі ўсіх. Прычым было сказана, што яны не з гэтага інстытута. Ну, адзін так вельмі ж выглядаў чалавекам у штатскім і пачынаюць расказваць рэчы, ад якіх прысутнай аўдыторыі, я бы так сказаў, анямелі, зранцвелі, ці упалі ў ступор. Асабліва это было заўважна па спадарнях так званага бальзакаўскага веку, з начосамі некаторыя ці без начосаў. Што сказаў гэты чалавек? Ён стаў расказваць пра тое, што ў 1967 годзе, у 50-ю гадавіну Вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі савецкія ўлады камуністычныя вырашылі ўзнагародзіць людзей, якія бралі штурмам Зімні палац, а таксама калі знойдуцца людзі, якія неслі барвяно з Уладзімірам Ленінам на суботнік. Пра што кожны савецкі грамадзянін ведаў, пачынаючы ці з дзіцячага садка. І от паведамляе нам лектар, што, вы ведаеце, таварышы, вот афіцыйна падпісалася сярод старых бальшавікоў 800 чалавек, што яны неслі барвяно з Ленінам. Ну, і пачынае так піс, як вы панімаеце, прайшло столькі гадоў, і 800 чалавек, як вядома, из картин, из аповедаў, там было некалькі чалавек, а тут 800 праз 50 з гакам гадоў. Тое сама пра штурм Зімняга. Вот зрабілі падлікі, колькі брала ўдзел, там было некалькі сотняў, прайшло 50 гадоў, столькі крывапралітных войнаў, і афіцыйна праз райкомы сярод старых бальшавікоў 5000 чалавек афіцыйна падпісалі паперы, што яны бралі удзел у штурме Зімняга палаца. І вот пасля такога уступа эта маўклівая замерлая аўдыторыя, амаль што спаралізаваная, я бы так сказаў, я назіраю это, бо я заўжды з дзяцінства, так бы мовіць, крытычна ставіўся да савецкай улады, і маё пакаленне дастаткова много таких было людзей, а вот это вот спадарство, которое, в основном там было больш сталага веку, і оно, я кажу, як паралізаванае было. І далей это спадар у такім рэчышчы пачынае распавядаць про всю вот эту хлусню, про якую мы шепталися недзе на кухнях, якая была вот эта видовочная, двойная мораль, это фальшь советская, весь этот подман, вся эта неэффективность экономики. Аудитория молчала, и я скажу, что не проронила ни слова. Не было ни пытания, не было никаких ни там шептов помеж собой там. Настолько была забойная информация, что, напевно, для пересэнсавання яе люди не могли зараз на як-небудзь нават рэагаваць. 1995 год. Выходзіць, як аўтар сам назваў, роман «Мемориал». У такім жанры, может быть, кваліфікаваць як там псевдоутопія ці штосьці падобнага, але аўтар вельмі спецыфічны. Генерал-лейтенант советского КДБ Михаил Любимов. И вот это Любимов рассказывает, як при Андропове
Ну, мастацкай манеры это все зроблена. Не просто аповед, а вот менавіта як ён там сустракаўся з Андропаў, там грылі сушкі, пілі гарбату, там все ў форме мастацкай пададзена, ну ці спроба прынамсі. Сэнс у чым, што пры Андропе некалькі аналітычных групаў прыйшлі да высновы па заданню савецкіх верхоў, якія рабілі аналіз, прогнозный анализ развития Советского Союза, и некалькі аналітычных группаў, это и ГРУ, и КДБ, и аналітычны центр при ЦК, пришли до высновы, что отбудется катастрофа Советского Союза. Господарство, то, что отбудется катастрофа Советского Союза, и вот яна наближается, я, будучи 22-23 гадовым маладым чалавекам, гэта бачу, калі пачаў сваю прафесійную дзейнасць вот на этой пасадзе кантралёра-рэвізора КРУ Мінфіна БССР. 1982 год, лістапад месяц. Якраз у той дзень, калі памёр Брежнев, я был на ревизии у городском районе. Не только я, это была комплексная ревизия, была наша целая бригада ревизоров. И мне треба было доехать до одной вёсцы, где находился сельский выканаўчы комитет, сельсовет, зрабіць ревизию. И я не мог туда доехать, бо не было бензина. Скончился лимит на бензин, и автобусы мясцовых линий не выконывали свои рейсы. И мне пришлось там уговаривать, помню, там несколько дзён, каб мне выделили УАЗик выканкамовский, я поехал тут на ревизию в этот сельский совет. Другий приклад. Ревизия, это 1983 год, комплексная ревизия в Кустиковицком районе. Тем лику мы ревизовали мясцовую больницу. Ну, по-перше, меня уразило, помню, я такого не чакаў. Сама больница, помешкание выглядало таким чином. Это было такое помешкание одно казарменного типу. И вот ложек, вот я захожу, ложек, девчинка годов 12, побач ложек лежит человек, как потом головный лекарь сказал, у его рак печёнки, он там некие трубки, это все вытекая. Погляд этого человека треба было бачить, ну, относно молодой мужчина. И вот так вот это мужчина, женщина, вот дитя. Ну, вот, и мне этот лекарь головно рассказывал, каже, у лекарни нема нават пенициллина. И мы, каже, берем пенициллин у ветлечебницы, разводим его и даем людям. Вот каб ситуация была зразумела, это 82-83. Я не буду больше, кажуть, заглубляться у тему, бо есть нават некоторые прыклады, якія, ну, вот я до этой поры нават еще не отважился бы сказать, как кажуть, берагчы вашу психічную равновагу. То, что мне тогда удалось побачить, працуючи молодым ревизором после института у Могилевской в области. Что адбывалася за Уралом, это уже я только чуў, аповеды пэўныя. Потым, прынамсі, калі ў 84 годзе быў прызваны у войска, ну, прынамсі, прызваны напэўна таму, што падчас рэвізіі, дзе у раёне Краснапольскім, дзе першым сакратаром быў знакаміты Іван Цеценков, які потым на санавесцях раваў, знайшоў правопорушения, якія адназначна цягнулі на сур'ёзную крымінальную справу. І мяне тэрмінова тады па нейкім дзівосным указанням аднекуль сакавіку месяцы прызвалі ў войска. Я памятаю 93 год, Крычаўскі хлебапрыёмны пункт. Ну, это нават не столькі рэвізія была ў літаральным сэнсе, колькі трэба было пацвердзіць каласальныя прыпіскі, якія там рабіліся. Мясцовы рэвізор, апасаючыся за сваё жыццё, патэлефанаваў
сказал, что ну, приписки колоссальные, я боюсь за свое житье, пришлите ревизора с Могилева. Вот я поехал, ну, робили простую схему, коли цікаво, приписывали выращенный урожай зерна, яго быццам бы накіроўвалі по накладных Крычаўскі хлебопрыёмны пункт. Крычаўского хлебопрыёмного пункта на такую ж сумму, значит, быццам бы накіроўвалася зерне у этой колгасте Саўгас. Значит, а вот это зерне, элита быццам бы зерневая на семена накіроўвалася, а вот того зерня, якого не хапала збожжа, яно списывалось на корм телятам. То один мой коллега-ревизор сказал, там на одного теленка столько было списано, что, кажется, теленок был выглядать как танк. Такие, знаете, жарточки. Потом оказалось, что принаймні директори Саўгасаў, старшыні калгасаў выглядали вельмі спокойно, потому что им указание дал райком партии, а райкому партии дал обком партии. Это потом я доведался уже после того, как стали уже разбираться акты ревизии, и ну так по секрету, ну, такий секрет был в принципе. Головний контролер-ревизор управления КРУ по Могилевской области сказал про это. Я не буду поглубляться далее в эту тему. Это просто для иллюстрации 82-83 год, что было реально у экономицы Советского Союза. И перспектив не было переламить ситуацию абсолютно ніяких. Потім уже працюючи, принаймні у війську так само, я тільки прийшов у військо, одразу служив у елітній частці, це батальйон радіорелейної сувязі, це забезпечення сувязі фронтами. Там вельми строгий отбор был военнослужащих. И вот мне офицеры, вводящие курс права, сказали, что наши станции уже 10 годов як не обновляются, морально состарела, а якость виконання з кожним годом все горше и горше. Ну, я теперь пам'ятаю, капитан Бричалов таки все это мне рассказывал. Хутенько я проговорю гэтай теми, каб было зразумела, эліты камуністычныя і КГБшныя, яны ведалі значна лепей, чым я на нізе. І самае галоўнае, ніякіх, паўтаруся, механізмаў пераламіць эту сітуацыю без злому ўсёй этой сістэмы савецкай не было, бо сістэма працавала такім чынам, што яна сама сябе поглинала. Потім, працуючи над швіном на заводзе «Ударник», я это побачив. І, ну, в двох словах, що чим горш ти працював, тим лепш був твій матеріальний стан, мається на увазі завода. Потім, коли економісти, аналітики робили свой аналіз, свої аналізи, як відбувався колапс Советского Союза, то все зводилося до одного, до одной вельми простой формулы для школьника 3 класса. Доходы Советского Союза от нафты падали, советская система командно керуемая, ну, по-разному, командно-административная система працавала таким чином, что устанавливались цены, держплан размерковывал, доводились планы до кожного субъекта господарения. И вот у этой системы доходы державы, я так вот простенько буду казать, не супадают с расходами, и держава мусит эту дельту компенсовать те распродажем золотых запасов, те брать кредит. Коли это спынить, у краине реально отбудется голод и катастрофа. И обвал будет просто колоссальный. Потому что люди, які і так живуть, ну, зводячи концы з концами, але упевнені, що вот это мінімальний уровень життя буде забезпечений, і тим більше кожен день там телевізор з радіо говорить о поліпшенні
і росце савецкай эканомікі і адпаведна умоў жыцця савецкага чалавека. І вот это каласальны абвал у адзін момант. Прынамсі, хочу сказаць адразу, што зберажэнні савецкіх грамадзян у так званым ашчадным банку яны даўно былі з'едзены, накіраваныя на афганскую вайну і гэтак далей. Прынамсі, газета «Свобода», газета «Известия» тады паведаміла, была каротенькая нотатка, што толькі 5%, то есть накіраваны на мэты этой грошай, которые не звяртаюцца на военные расходы и так далее. Только 5% от объема этих укладов для оборотной кассовой наявности есть у гэтым банку. То есть грошей уже тады не было. И то, что трэба было зрабіць такую падзею, якая б патлумачыла вот гэты абвал, патлумачыла бы тыя вот рэзкія змены, якія адбыліся потым у савецкім грамадстве. І зразумела, што тут трэба было б знайсці такі механізм, які бы менш быў балючы для камуністычнай верхушкі і асабліва для КДБ, якое вот эту вот всю кашу и заварила. Что давала вот эта катастрофа на атомной электростанции? Думаю, многие памятуют, что когда катастрофа отбылася и перед непосредственно вот этим выбухом ветер дзьмуў у накірунку захада. Потым рэзка ён памяняў свой накірунак і пайшоў на Беларусь, часткова так у бок России. Расійскія лётчыкі, як сказаў мэр, тагачасны потым мэр Москвы Лужков падчас святкавання 850-годдзя Москвы, слава геройскім расійскім лётчыкам, якія чарнобыльскія блокі радыяцыйныя апусцілі на зямлю, не даўшы ім дайсці до Москвы, но апусцілі на Беларусь яны тады. Дык вот это вот, калі бы этот сценар быў бы реализован, вот моя оценка, то есть была покрыта радиацией великая территория Европы. Это была бы агульная беда. Ведаеце, у агульнай бядзе забываюцца ўсе старыя нейкія крыўды. Людзі яднаюцца. Вот на гэта быў зроблены разлік. І потым даводзілася чытаць, што калі акадэмік Легасаў паехаў со сваім знакамітым дакладам 5-гадзінным, расказаў пра прычыны, больш пра наступствы чарнобыльскай трагедыі, то заходнікі, якія былі варожа настроены, нават хадзілі думкі пра тое, каб заваліць Савецкі Саюз іскамі, бо тым не менш пастрадалі многія, пацярпелі многія рэгіёны Европы ад радыяцыі. Яны не толькі змягчыліся, яны пайшлі насустрач Савецкаму Саюзу, сталі дапамагаць, і сітуацыя змянілася. Прынамсі, пра акадэміка Легасава, смерць яго ў 1988 годзе, ну, ён па афіцыйнай версіі ён скончыў жыццё самагубствам, перад гэтым былі 2 спробы, але паспеў зрабіць некалькі дыктафонных запісаў, і гэтыя запісы нейкім цудам патрапілі, у тым ліку на захад, у Брытанію, там фільм знялі. Ну, прычым ёсць агаворка, што некаторыя запісы зніклі. Ну вот моя оценка, то, что этот человек контролировался не то, что каждый день, каждую секунду КДБ, не выкликая никакого сомнения. Ну, я в своей практике скажу. Вот я был просто депутатом Верховного Совета, сябром оппозиции, однойче поднимают стационарную телефонную трубку, как потелефоновать, и у трубцы чую
ідзе гук з нейкай кватэры, не так, як вот, ну, трубка ляжыць, допустим, чалавек забыў пакласці там, а вельмі якасны, аб'ёмны, просто унікальная якасць гука. То есть я чую все, што адбываецца ў этой кватэры. Потым прыходзілася, ну, у спецыялістаў пытацца, ну, так казалі, такая тэхніка ўжо тады было, каб праслухоўваць. Так это вот, хто у параўнанні са мной Легасаў для небяспекі кіруючых асобаў Компартыі і КДБ значыў, ну, там, у 1000 разоў болей, чым я, скажем. Але яго праслухоўвалі пастаянна. Ясна, што это была санкцыянаваная выцечка гэтых вот запісаў Легасава, але самае галоўнае, дзе была выснова, што это быў сведамы падрыў. І прынамсі, вот эта смерть Легасава, вот з тымі ядершчыкамі, спецыялістамі, з якімі даводзілася кантактаваць, не толькі мне, а маім калегам, тады ў 90-е гады, вот это вот недоговорки, я думаю, яны былі, то есть люди, ну, реально боялись. Я думаю, вот это вот лёс Легасава, и что там з імі уже спецслужбы, якія гутаркі вели, ну, прымушалі вельмі так адпаведна паводзіць себе, но тым не менш гэтыя людзі вот дапускалі гэтыя агаворкі, што збега абставінаў у этой ситуации, вот тая система функционирования, якая была, да, и мы сами ведаем, не буду зараз брать час про это рассказывать, но на таким объекте яна не дазваляла, каб гэта адбылося выпадкова. Ну, нехта можа мне запярэчыць. Вот тут вот камуністы гавораць адно, Захад падарваў, вы там гаворыце другое, Савецкі Саюз падарваў, это камуністычныя структуры, КДБшныя структуры. Але ведаеце, вот, узгадваецца, калі ў 1997 годзе программа «Человек и закон» такая выходила, вот ведущий трошки так усхвалявана кажа, вот у 95-м году генерал Любимов, генерал КДБ Любимов вот так написал вот такой вот манеры специфичной про эту операцию Голгофа. Вот, ну, ясно, что он ведал, что было, але откуль генерал мог ведать, что будет. Ну, а это ведущий, он проанализовал падзеі, якія пасля 95-го года адбывалася, 97 до 97 всего за 2 гады, і побачыў, што адбываецца так, як было спрагназавана у гэтым так званым романе генерала КГБ. Шановне гаспадарства, ну, напэўна, некаму трэба было сказаць тое, што ну, калісьці мусіла быць агучана. І я думаю, прыйдзе час, будуць раскрытыя дэталі. І мне здаецца не выпадкова, што пачалі вот зараз гэтыя людзі старэйшага веку, якія ведаюць, што тады адбылося, пра гэта расказваць. Ну, можа, ў сілу якраз таго, што люди адчуваюць, што чалавечае жыццё кароткае, і Астрацоў уже мае вельмі такі салідны век, і, як кажуць, ужо губляць няма чаго. А праўда, якую ён носіць у глыбіні у сябе, яна настолькі страшная, што пайсці з гэтага жыцця ў іншы свет і не давесці да людзей гэтую праўду, напэўна, гэта, ну, прымушае людзей все-таки дзейнічаць інакш. Ну, падсумоўваючы сённяшні свой аповед, может быть, вот якраз мой вот этот ролик падштурхне тых людзей, якія, ну, маюць інфармацыю, якія жывуць, дзякаваць Богу, яшчэ на этой зямлі, нейкім чынам паспрыяць, каб
больш шырака праўда пра тое, што ўчынілі тады расійскія камуністы, каб яна выйшла. Я не буду паўтараць тэзы таго ролика 4-гадовай даўніны, які я запісаў, пра тое, там гаворыцца ў прыватнасці пра тое, як радыяцыяй была пакрыта Палесце беларускае, украінскае, калі на полігоне пад Ашмянамі у 60-е, 70-е гады мінулага стагоддзя выпрабоўвалі малыя ядзерныя заряды, і як все это цалкам было засакрэчана, рассакрэціў профессор Бандажэўскі, за што атрымаў 6 гадоў турмы. І яшчэ шэраг рэчаў, якія ведаць трэба маладому пакаленню асабліва. Але выснова якая? Мы, беларусы, наша краіна, апынуліся пад этой маскоўскай страшнай акупацыяй, дзе людзі маюць вот такую спецыфічную філасофію. Хто уважліва сочыць за падзеямі ва ўкраіне, вот этой вайне, могуць зрабіць сёння высновы, што сабой уяўляюць расейцы, як далёка яны могуць ісці у злачынствах не толькі супраць іншых народаў, але нават супраць свайго народа. І зрабіць высновы, што нацыя павінна мабілізавацца, каб выжыць у супрацьстаянні з гэтай страшнай імперыяй зла. Зараз тэндэнцыі ідуць такія, што яна канае. І нам трэба, беларусам, быць вельмі уважлівым, каб не паддацца на такія правакацыі. У 2020 годзе спецслужбы распрацавалі правакацыі, і кругамі наши шановныя светлыя людзі хадзілі за правакатарамі, па колу іх здымалі на відэо, цяпер садзяць па турмах, зрабілі зачыстку перад уварваннем расійскага войска ў Украіны з тэрыторыі Беларусі. Бо любы вайсковец, які мае афіцэр, які мае мінімальную адукацыю, разумее, што калі рыхтуецца аперацыя, асабліва такая стратэгічная, забеспячэнне тылоў, лагістыкі, надзвычай важная рэч. І прынамсі, в который раз, ще раз хочу нагадаць, калі пару гадоў назад амерыканскія спецслужбы афіцыйна апублікавалі інфармацыю, што захоп Кіева ў 22 годзе не адбыўся таму, што беларускія партызаны сарвалі расійскую лагістыку. Былі спалены шафы, былі рэлейныя на чыгунцы, былі кібератакі, і гэта быў фактар, які не дазволіў расейцам узяць Кіеў. Чамусьці мы, беларусы, про это забываем. Трэба памятаць, што мы, беларусы, слава беларускім партызанам, тады, не маючы зброю, зрабілі такую важную рэч. І сёння мы інтэлектуальная нацыя, мы маем хороший патэнцыял. Давайте гэты патэнцыял выкарыстоўваць і яднацца не супраць тых 20-гадовых, якімі кіравалі, якія, прынамсі, прызнаюцца ў 20-м годзе, которые прызнаюцца, што не ведалі мэту ўсяго, і мэты не мелі нават, і не думалі пра мэту, а просто хадзілі заклікалі людзей хадзіць па колу, а ім это нехкія людзі па тэлефону паведамлялі, што рабіць. Так вот, давайте яднацца вакол тых людзей, якія разумеюць, што адбываецца у свеце, што адбываецца ў Беларусі, якія валодаюць досведам палітычнай барацьбы. Это апазіцыя Беларускага народнага фронту ў Верховным Савеце 12-го склікання, людзі, якія прайшлі вельмі моцную школу, і тыя людзі, якія сёння яднаюцца вакол Зянона Пазняка супраць той нацыянальнай сілы, якая у свой час прывяла Беларусь да незалежнасці, і я ўпэўнены, сёння пры яднанні беларусаў вакол яе дасягне рэальнае вызваленне Беларусі ад прамаскоўскага рэжыма і пабудовы уласна беларускай Беларусі. Дзякую за увагу, жыве Беларусь, слава Украіне, мы пераможам.